Сучасная сусветная культура – гэта мноства самабытных культур, якія знаходзяцца паміж сабой у дыялогу і ўзаемадзеянні. Прычым па восі цяперашняга часу, а таксама і па восі мінулай будучыні. І ў гэтым сэнсе Беларусі належыць асаблівае месца. Справа ў тым, што на Беларусі захаваўся самабытны старажытны слой культуры, які ў найбольшай ступені вызначае нацыянальную адметнасць і характэрныя асаблівасці беларускага этнасу. Зберагчы гэтае багацце, перадаць яго наступным пакаленням – гэта пачэсная і актуальная задача не аднаго пакалення беларускай інтэлігенцыі, і актуальная яна ўжо не першае стагоддзе. Рэспубліканскі фестываль фальклорнага мастацтва «Берагіня» якраз і з'явіўся найбольш удалай спробай такой перадачы і вырашэння гэтай задачы. Фестываль існуе ўжо больш за 20 гадоў і за гэты час набыў рысы нацыянальнага фестывалю традыцыйнай культуры. Глыбінная значнасць фестывалю «Берагіня» для нацыянальнай культуры Беларусі згуртавала вакол яе прадстаўнікоў беларускай інтэлігенцыі самых розных накірункаў. Тут і грамадскія дзеячы культуры і мастацтваў, паэты і пісьменнікі, навукоўцы самых розных народазнаўчых спецыяльнасцяў, педагогі, словам, велізарная колькасць рупліўцаў на ніве беларушчыны. Практыка паказала, што фестываль аказаўся не проста патрэбным. На яго аснове вырас шырокі фальклорны рух, які аб'яднаў людзей розных спецыяльнасцей, розных узростаў, розных сацыяльных слаёў і з'явіўся школай любові да народнай культуры, да народнай спадчыны, глыбокай павагі да яе. І гэта лепшы доказ таго, што народная культура Беларусі будзе працягваць сваё жыццё, паспяхова працягваць сваё жыццё. І гэта надзея на яе лепшы гістарычны лёс.